Што вядома пра вызваленне Андрэя Пачобута, якая цынічная просьба Лукашэнкі здзівіла ўсіх, а таксама які катастрафічны рэкорд паставілі беларусы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Галоўнай навіной дня стала нечаканае вызваленне журналіста Андрэя Пачобута. Сустракаць яго на беларуска-польскай мяжы прыехаў асабіста прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Пазней журналіст газеты «Выборчай» апублікаваў здымак з Пачобутам, на якім бачны жудасны стан беларускага палітвязня. І тут звярніце ўвагу, як моцна ён схуднеў за час зняволення. Абмен адбываўся на пераходзе перароў Белавежа на мяжы Беларусі і Польшчы, прычым на волю выйшаў не толькі Пачобут. Абмен прайшоў па формуле 5/5. Кожны бок аддаў 5 чалавек і столькі ж атрымаў у адказ. Беларусь і Расія заяўляюць, што адпусцілі 5 чалавек асуджаных за шпіянаж, 3 палякаў і 2 грамадзян Малдовы. Але таго ж Пачобута лукашэнкаўцы асудзілі не за шпіянаж, а за распаліванне варожасці і заклікі да санкцый. Наўзамен з Еўрасаюза аддалі 5 чалавек, затрыманых на тэрыторыі розных краін ЕС і іншых дзяржаў. Гэта грамадзяне Беларусі, Расіі і іншых краін СНД. Вядома, што адзін з тых, каго палякі перадалі лукашэнкаўцам, гэта расійскі археолог Александр Бутягін, якога арыштавалі па запыце Украіны за раскопкі ў Крыме. Апроч таго, Малдова аддала свайго грамадзяніна Александра Белана, які быў абвінавачаны ў шпіянажы на карысць Беларусі. Калі верыць прапагандыстам Белта, то перамовы пра гэты абмен ішлі яшчэ з верасня, і ў ім удзельнічалі спецслужбы 7 дзяржаў. Цяпер КДБ Беларусі нават падзякаваў за дапамогу расійскай ФСБ. Тут ёсць і яшчэ адна адметнасць. На фота з Тускам бачна, што Пачобуту, у адрозненне ад многіх іншых вызваленых палітвязняў, аддалі яго беларускі пашпарт. Ну і самае цікавае тут, што ў выніку штурхнула Лукашэнку на гэты абмен, бо вызваліць Пачобута палякі спрабавалі ўжо даўно, але ж упіраўся менавіта Мінск. І само сабою беларуская прапаганда цяпер будзе славіць Лукашэнку і расказваць, што ён усіх перайграў і яго ні ў якім выпадку ніхто не нагнуў. Але ж чаму на самай справе ён нарэшце пайшоў на саступкі, пакуль што застаецца таямніцай. Магчыма, што даведацца адказ дапаможа важная сустрэча, якую ўжо анансавалі. Спецпасланнік прэзідэнта Злучаных Штатаў па Беларусі Джон Коул заявіў, што праз 2-3 тыдні зноў прыедзе ў Мінск. Цынічная просьба Лукашэнкі здзівіла ўсіх. Украінскае выданне «Укрінформ» у супрацоўніцтве з арганізацыяй былых сілавікоў Белпол піша, што беларускія ўлады яшчэ з 2023 года просяць Крэмль перадаць ім радовішчы белай гліны, якія знаходзяцца пад Дружкоўкай на Донбасе. Але тут ёсць важны нюанс, бо тэрыторыя, дзе знаходзяцца тыя радовішчы, яшчэ нават не акупаваная і па-ранейшаму знаходзіцца пад кантролем Украіны. Але ж лукашэнкаўцы упарта спрабуюць застаўбіць гэты салодкі кавалак авансам. Знайшліся нават дакументы, згодна з якімі Лукашенко даручыў сваім чыноўнікам вырашыць сітуацыю. Падобна, што такое нахабства здзівіла нават расіян, бо яны адказалі, што разгляд пытання, цытата, прызнаны заўчасным праз знаходжанне маёмаснага комплексу на непадкантрольнай тэрыторыі. Але нягледзячы на адмовы Масквы, Мінск працягвае настойваць на перадачы гэтых актываў пад свой кантроль у будучыні. З'явіліся новыя відэа апошніх прыгодаў Лукашэнкі на Гомельшчыне. І вось, што важнага там прагучала. Аказалася, што Лукашэнка сабраўся на поўную засяваць тэрыторыі, якія лічацца забруджанымі пасля чарнобыльскай аварыі. Ранейшы вывад гэтых зямель з выкарыстання ён цяпер называе памылкай і палітыкай. Надо возрождать эти земли. Чего бы нам ни стоило, надо вернуться к тем землям, которые у нас были в советские времена. И мы можем это сделать. И уже никого не надо убеждать, что мы глупости в свое время натворили много, политикой занимались. Акрамя таго, цяпер на забруджаных тэрыторыях Лукашенко хоча будаваць жывёлагадоўчыя комплексы. Вот эти так называемые чернобыльские земли, я говорю так называемые, потому что я помню, как тогда политику делали на этом, повыводили, а сейчас не так просто их вводить, и люди не совсем понимают. Асабліва жорстка ён выказаўся на тэму сяўбы. Сам ён адпачывае кожную сераду, але сяляне, маўляў, хай працуюць нават уначы. Вот положено к этому времени, умрите, но сделайте. Мы договорились. Пусть ночью сеют.
Выглядае, што падчас гэтай рабочай паездкі па Гомельскай вобласці Лукашенко ночыў у сваёй рэзідэнцыі ў Ляскавічах Петрыкаўскага раёна. І цяпер Радыё Свабода атрымала спадарожнікавы здымак, на якім бачна, як ахоўваюць Лукашэнку. На здымках з тэрыторыі рэзідэнцыі бачны лукашэнкаўскі верталёт Мі-8, а таксама 2 дзясяткі цывільных аўтамабіляў і, імаверна, вайсковая тэхніка. Гэта 6 машын колеру хакі, якія стаяць асобна ад астатніх. Дакладны тып тэхнікі вызначыць немагчыма праз якасць здымку, але прынамсі 3 з іх падобныя да вайсковых грузавікоў. На архіўных спадарожнікавых здымках гэтага аб'екту з мінулых гадоў бачна, што падобнага звычайна тут не назіраецца, але ж такія меры бяспекі тлумачацца вельмі проста. Ад рэзідэнцыі ў Ляскавічах да украінскай мяжы усяго толькі каля 50 кіламетраў, і галоўны страх аховы Лукашэнкі, каб на галаву іх начальніка раптам не зваліўся выпадковы альбо невыпадковы дрон. Дарэчы, афіцыйна гэтая рэзідэнцыя на беразе Прыпяці называецца комплексам па абслугоўванні дэлегацый у прыродаахоўным парку Прыпяцкі. У сваю чаргу гэты нацыянальны парк Прыпяцкі наўпрост падначалены кіраўніцтву справамі Лукашэнкі, і доступу для звычайных людзей у рэзідэнцыю няма. Але ж сам Лукашенко карыстаецца палацам у Ляскавічах прыкладна раз на год у красавіку, калі інспектуе тэрыторыі, забруджаныя пасля чарнобыльскай аварыі. Ну і не абыходзілася без крынжовых сітуацый. Так, напрыклад, у 2020 годзе Лукашенко казаў пра гэтую рэзідэнцыю наступным чынам, цытата: «Звычайны драўляны дом, пабудаваны сялянамі. Я да гэтай пары ў гэтым доме жыву». Канец цытаты. Ну і для разумення, як выглядае звычайны збудаваны сялянамі дом. У ім 3 верталётныя пляцоўкі, вялікі будынак-палац, каля 6 гасцявых дамоў побач, плюс яшчэ 1 вялікі будынак у лесе, а таксама спартовы комплекс, гаражы і некалькі спускаў да вады. І ўсё гэта злучаюць ідэальныя асфальтаваныя дарожкі. Апошняя вядомая сустрэча, якая адбылася ў Ляскавіцкай рэзідэнцыі, праходзіла ў 22 годзе. На самым пачатку паўнамаштабнай вайны тут адбыліся кароткія перамовы украінскага і расійскага бакоў. Беларусь установила катастрафічны рэкорд. Наша краіна ўвайшла ў сусветны антытоп-5 па колькасці нараджэнняў. Летась у краіне нарадзілася менш за 6 дзяцей на 1000 чалавек. Горшая сітуацыя толькі ў паўднёвай Карэі, Украіне і карлікавых Ватыкане ды Сан-Марына. Па афіцыйных даных Белстата за 25 год у Беларусі нарадзілася 54 257 дзяцей. І гэта чарговы антырэкорд, бо ў 24 годзе налічылі 58 938 дзяцей, што таксама лічылася найгоршым паказчыкам з часоў вайны. Калі параўнаць з годам прыходу Аляксандра Лукашэнкі да ўлады, то колькасць народжаных скарацілася роўна ўдвая. У 94 годзе ў Беларусі з'явілася на свет 111 000 дзяцей, а ў 2025 годзе менш за 55 000. Англійскую і кітайскую мовы беларускім студэнтам прапануюць вучыць з дапамогай выступаў Лукашэнкі. Ужо з'явіліся і адпаведныя падручнікі, якія выдалі яшчэ ў мінулым годзе. На першай старонцы студэнтаў вітае партрэт Лукашэнкі з яго цытатай 15гадовай даўніны пра важнасць патрыятызму для моладзі. Далей ідуць уводзіны, у якіх аўтары кнігі паспрабавалі патлумачыць, навошта ж яны прапануюць будучым перакладчыкам прамовы Лукашэнкі. Па іх меркаванні гэта патрэбна, каб вучыцца перакладу палітычных тэкстаў і заадно спасцігаць сучасны кантэкст міжнародных адносінаў. Пра тое, што гэты кантэкст не скончваецца на Лукашэнку, у падручніку нічога не сказана. Што ж да саміх тэкстаў, то гэта фрагменты прамоваў з розных падзей, ад прэміі за духоўнае адраджэнне да сустрэчы з Пуціним і са студэнтамі універсітэтаў. Фрагменты прадстаўленыя на рускай ці беларускай мове і на кітайскай, то бок можна параўнаць, як аднолькавыя выразы гучаць на розных мовах. Ну і таксама асобна выдзеленыя фрагменты прамоваў на рускай мове для перакладу на кітайскую. Радыёактыўны скандал разварочваецца вакол прадпрыемства Белрао, якое будзе займацца адкідамі з беларускай атамнай электрастанцыі. Пасля таго, як дырэктарам гэтага прадпрыемства быў прызначаны былы КДБшнік Михаил Кисель, выданне «Флагшток» пацікавілася асобамі іншых кіраўнікоў арганізацыі і вельмі здзівілася, бо аказалася, што з атамнай энергетыкай там амаль ніхто не звязаны. Напрыклад, намеснік дырэктара Віктор Кудзін таксама былы сілавік, які раней
працаваў у камітэце дзяржаўнага кантролю. Іншы работнік Александр Яцкоўскі раней быў операм контрразведкі КДБ. Ну а інжынерка па абыходжанні з радыёактыўнымі адкідамі Ганна Крывецкая раней увогуле займалася продажам адзення. Яна працавала ў прыватным прадпрыемстве па рознічным гандлі, а затым у рэспубліканскім цэнтры тэхнічнай творчасці. А начальнік аддзела капітальнага будаўніцтва, інфармацыйных тэхналогій і транспартнага забеспячэння Павел Зельчан, як аказалася, падоўгу не затрымліваўся на пасадах і за апошнія гады змяніў больш за дзясятак месцаў працы. У асноўным гэта былі прыватныя прадпрыемствы, прычым іх спецыялізацыя была самай разнастайнай, ад мэблі і запчастак да электронікі і ветэрынарных тавараў. Але самае цікавае тут гэта адказ чыноўнікаў журналістам выдання «Флагшток». Журналісты пазванілі на гарачую лінію прадпрыемства з пытаннем наконт кваліфікацыі начальства і работнікаў, і ў адказ яны атрымалі наступную заяву, цытата. «Кампетэнтны ў пытаннях месца захоўвання адкідаў беларускай атамнай электрастанцыі у нас толькі прэзідэнт. Мы праводзілі даследаванне розных участкаў, і гэтыя матэрыялы былі сабраныя, неабходны пакет дакументаў быў прадстаўлены ў вышэстаячыя органы, і, адпаведна, канчатковае рашэнне аб размяшчэнні нашага аб'екта будзе прымацца на ўзроўні прэзідэнта Рэспублікі Беларусь». Канец цытаты. У Нясвіжы урачыста адкрылі дзікаваты помнік беларускай жанчыне. Незвычайны памятны знак у гонар работніц жыллёва-камунальнай гаспадаркі паставілі з нагоды абвешчанага Лукашэнкам года беларускай жанчыны. Аднак знешні выгляд знака моцна здзівіў, бо ён вельмі падобны да надмагілля. Падчас цырымоніі намеснік міністра ЖКГ Андрэй Рамашка падкрэсліў, што са 110 тысяч работнікаў галіны больш за 30 тысяч гэта жанчыны, якія працуюць усюды, ад кацельняў і двароў да офісаў і спецыяльнага транспарту. А ў Хойніцкім раёне затрымліваць дваіх падлеткаў прыляцелі спецназаўцы Мікалая Карпянкова. 16гадовыя хлопцы выпівалі і закусывалі знойдзеным на могілках, а пасля грамілі і апаганьвалі помнікі. Такім чынам пацярпелі каля паўсотні пахаванняў. У выніку падлеткаў затрымалі з удзелам атрада «Гром». Гэта адна з груп, нядаўна створаных намеснікам міністра ўнутраных спраў Мікалаем Карпянковым, і цяпер юнакоў чакае крыміналка за хуліганства. Вось такія навіны аўторка. Падпісвайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.